Прывітанне, мае маленькія. Сёння мы паслухаем казку Оскара Уайльда «Волат эгаіст». Кожны дзень пасля школы дзеці хадзілі гуляць у сад Волата. Гэта быў велізарны і вельмі прыемны сад з мяккай зялёнай траўкай. Тут і там сярод травы раслі прыгожыя кветкі, падобныя да зорак. Яшчэ тут было 12 персікавых дрэваў, на якіх вясной распускаліся далікатныя ружовыя і жамчужныя кветкі, а ўвосень з'яўлялася шмат пладоў. Птушкі сядалі на галінкі і спявалі так соладка, што дзеці спынялі свае гульні, каб іх паслухаць. «Якія ж мы тут шчаслівыя!» – казалі дзеці адно аднаму. Але аднойчы вярнуўся Волат. Ён гасцяваў у свайго сябра, карнуальскага людажэра, і пражыў у яго 7 гадоў. За гэтыя 7 гадоў яны сказалі ўсё, што меліся сказаць адно аднаму, іх размовы скончыліся, і Волат вырашыў вярнуцца ў свой уласны замак. Калі ён прыйшоў, то пабачыў дзяцей, што гулялі ў садзе. «Што вы тут робіце?» – зароў ён хрыплым голасам, і дзеці тут жа збеглі. «Гэта толькі мой сад», – сказаў Волат. «Кожны мусіць зразумець, што ніхто, апроч мяне, не будзе тут гуляць». Ён пабудаваў высокі плот вакол сада і прымацаваў шыльду. Парушальнікі будуць прыцягнуты да адказнасці. Ён быў вельмі эгаістычны, Волат. Бедным дзецям цяпер не было дзе гуляць. Яны спрабавалі бавіць час на дарозе, але яна была вельмі пыльная і ўкрытая мноствам цвёрдых камянёў, і дзецям гэта зусім не спадабалася. Яны хадзілі вакол агароджы, калі іх урокі сканчаліся, і размаўлялі пра цудоўны сад у сярэдзіне. «Якімі ж мы былі тады шчаслівымі», – казалі дзеці адно аднаму. Калі прыйшла вясна, па ўсёй краіне зацвілі кветкі і заспявалі маленькія птушкі, і толькі ў садзе эгаістычнага Волата па-ранейшаму была зіма. Птушкі не хацелі спяваць, бо побач не было дзяцей, а дрэвы забыліся, як трэба цвісці. Аднойчы прыгожая кветка падняла сваю галоўку з травы, але калі ўбачыла надпіс на шыльдзе, ёй стала так шкада дзетак, што яна зноў схавалася ў зямлю і заснула. Толькі снег ды мароз былі ўсім задаволеныя. «Вясна забылася на гэты сад», – крычалі яны. «Мы тут будзем жыць круглы год». Снег пакрыў траву белай мантыяй, а мароз размаляваў усе дрэвы срэбрам. Тады яны запрасілі паўночны вецер далучыцца да іх. Вецер пагадзіўся. Ён прыйшоў захутаны ў футра, цэлы дзень роў у садзе і свістаў у коміне. «Гэта прыемнае месціка», – сказаў вецер. «Мы павінны запрасіць у госці град». І град прыйшоў. Кожны дзень цягам 3 гадзін ён грукатаў па даху замка, пакуль не зламаў большую частку шыферу, а пасля насіўся па садзе так хутка, як толькі мог. Град быў апрануты ў шэрае, і ягоны подых быў як лёд. «Я не магу зразумець, чаму вясна так спазняецца», – казаў эгаістычны Волат, седзячы ля вакна і гледзячы на свой халодны бялюткі сад. «Ну, спадзяюся, надвор'е зменіцца». Але ні вясна, ні лета так і не прыйшлі. Восень, якая падаравала залаты ўраджай у кожны сад, у садзе Волата нічога не дала. «Ён такі эгаіст», – сказала яна. Так што ў тым садзе заўжды была зіма, а паўночны вецер, град, мароз і снег танчылі вакол дрэва. Адной раніцай, калі Волат ляжаў у сваім ложку пасля сну, ён пачуў нейкую прыемную музыку. Яна гучала так салодка для яго вушэй, што ён падумаў, быццам гэта каралеўскія музыкі праходзяць ля яго дому. Насамрэч гэта была ўсяго толькі маленькая каноплянка, якая спявала за вакном. Волат так даўно не чуў спеваў птушак у сваім садзе, што гэтая песня падалася яму самай прыгожай музыкай ва ўсім свеце. Тады град перастаў танчыць над галавой, паўночны вецер спыніў свой рой, і цудоўны водар даляцеў да Волата праз расчыненае вакно. «Я веру, што вясна нарэшце прыйшла», – сказаў Волат. Ён падскочыў з ложка і вызірнуў. І што ж ён убачыў? Ён убачыў цудоўнае відовішча. Дзеці пралезлі скрозь маленькую дзірку ў агароджы і цяпер сядзелі на галінах дрэў. На кожным дрэве можна было пабачыць дзіцёнка.
Дрэвы былі такія шчаслівыя, бо дзеці зноў вярнуліся. Яны ўсе пакрыліся кветенню і пяшчотна памахвалі галінкамі над дзіцячымі галовамі. Птушкі ляталі вакол і шабяталі ад захаплення, а кветкі выглянулі з травы і смяяліся. Гэта была мілая карціна. Але ў адным куце ўсё яшчэ была зіма. Гэта быў самы дальні кут у садзе, і там стаяў маленькі хлопчык. Ён быў такі маленькі, што не дацягваўся да галінаў дрэва. Ён хадзіў вакол і толькі горка плакаў. Беднае дрэва было сцятае марозам і пакрытае снегам, а над ім дзьмуў і роў паўночны вецер. «Падскоч, малеча», – казала дрэва і апускала свае галінкі так нізка, як толькі магло. Але хлопчык быў занадта маленькі. Сэрца Волата растаяла, калі ён гэта ўбачыў. «Якім жа эгаістам я быў», – сказаў ён. «Цяпер я ведаю, чаму вясна не прыйшла сюды. Я пасаджу гэтага беднага хлопчыка на самую верхавіну дрэва, а потым я зруйную плот, і мой сад стане пляцоўкай для гульняў дзяцей назаўжды». Ён сапраўды вельмі раскайваўся ў тым, што нарабіў. Волат пракраўся ўніз, ціха адчыніў уваходныя дзверы і выйшаў у сад. Але калі дзеці ўбачылі яго, яны так спужаліся, што адразу збеглі, і ў сад ізноў прыйшла зіма. Толькі маленькі хлопчык не пабег. Ягоныя вочы былі поўныя слёз, і ён не заўважыў набліжэнне Волата. Волат падышоў да хлопчыка ззаду, пяшчотна ўзяў яго на рукі і пасадзіў на дрэва. Яно тут жа расквітнела, а птушкі пачалі спяваць на ім. Маленькі хлопчык абхапіў сваімі абедзвюма рукамі шыю Волата і пацалаваў яго. Іншыя дзеці, калі пабачылі, што Волат больш не злуецца, прыбеглі назад, а з імі прыйшла весна. «Цяпер гэта ваш сад, дзеці», – сказаў Волат. Ён прынёс велізарную сякеру і зруйнаваў агароджу. І калі людзі пайшлі апоўдні ў краму, яны ўбачылі Волата, які гуляўся з дзецьмі ў садзе. Гэта быў самы прыгожы сад з усіх, якія яны калісьці бачылі. Дзеці гуляліся ўвесь дзень, а вечарам падышлі да Волата, каб развітацца з ім. «А дзе ж ваш маленькі сябар?» – запытаўся ён. «Хлопчык, якога я пасадзіў на дрэва». Волат палюбіў яго больш за ўсё, бо той пацалаваў яго. «Мы не ведаем», – адказалі дзеці, – «ён сышоў». «Вы павінны сказаць яму, каб заўтра ён абавязкова прыходзіў сюды», – сказаў Волат. Але дзеці адказалі, што не ведаюць, дзе ён жыве, бо ніколі раней не бачылі гэтага хлопчыка. І Волат вельмі засумаваў. Кожны дзень пасля школы дзеці прыходзілі, гулялі ў садзе, аднак той хлопчык больш ні разу не з'явіўся. Волат быў вельмі добры да ўсіх дзяцей, але ўсё ж вельмі сумаваў па сваім першым сябры. «Як бы я хацеў пабачыць яго», – звычайна казаў ён. Прайшлі гады, Волат стаў вельмі стары і слабы. Ён больш не мог ні з кім гуляць, таму сядзеў у гіганцкім фатэлі, назіраў за гульнямі дзяцей і любаваўся сваім садам. «У мяне шмат прыгожых кветак», – казаў ён, – «але самыя прыгожыя кветкі – гэта дзеці». Аднойчы, зімовым ранкам, апранаючыся, Волат паглядзеў у вакно. Цяпер ён не адчуваў нянавісці да зімы, бо ведаў, што гэта проста час, калі вясна спіць, а кветкі адпачываюць. Але раптам ён замёр ад здзіўлення і ўсё глядзеў ды глядзеў. Гэта сапраўды было неверагоднае відовішча. У самым дальнім куце сада было дрэва, пакрытае пяшчотнымі белымі кветкамі. Ягоныя галіны былі залатымі, і срэбныя плады звісалі з іх. Пад дрэвам стаяў маленькі хлопчык, якога ён так любіў. А калі пасля школы ў сад прыбеглі дзеці, яны знайшлі мёртвага Волата, які ляжаў пад дрэвам, увесь пакрыты белымі кветкамі. Вось бачыце, мае маленькія. Спачатку эгаістычны Волат не разумеў, чаму ў яго садзе заўсёды зіма. Але мы ведаем, што калі побач нікога няма, больш вясна ніколі не прыйдзе. Але ўсё калісьці змяняецца да лепшага, і нават каменнае сэрца Волата аднойчы растаяла. Таму і вы не сумуйце, калі часам нешта не атрымліваецца. Лепей усяго ў такі момант забрацца пад коўдру і пачакаць дня наступнага, разам з якім прыйдзе нешта новае. Дабраноч, мае маленькія.